Гомель рыхтуецца прымаць выставу «Беларусь інтэлектуальная». Сваю дзейнасць яна пачне заўтра і закончыць 19 лютага. Убачыць дасягненні беларускай навукі можна будзе ў палацы лёгкай атлетыкі па вуліцы Юбілейнай. «Беларусь інтэлектуальная» была арганізавана па даручэнні кіраўніка дзяржавы напярэдадні Дня беларускай навукі ў Мінску. Тады былі прадэманстраваны найноўшыя распрацоўкі і дасягненні Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, арганізацыі іншых ведамстваў. Гомель стане першым горадам турне, з якім па краіне адпраўляецца экспазіцыя. Чакаецца, што ў цэлым яе наведае прыкладна 100 тысяч чалавек. Мы в сваём блоке соцыягуманітарным паказваем історыю нашай страны, унікальную історыю, паказваем унікальныя археалагічныя артефакты, которые как маленькія кірпічыкі лажацца в общую нашу історію беларускай государственности. Уласныя напрацоўкі, дарэчы, прадставяць 23 арганізацыі Гомельскай вобласці. Гэта ВНУ, навуковыя установы, прадпрыемствы. Ад нашага рэгіёна прапанавана да дэманстрацыі больш як 100 экспанатаў.